Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем размову ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Сённяшні мой суразмоўца, філосаф Владимир Мацкевич. Добрый день, спадар Владимир. Добрый день. Што я хочу абмеркаваць найперш са спадаром Владимиром. Гэта усебеларускі народны сход, які прызначаны на 11-12 лютага, і про тое, ці можа беларуская грамадзянская супольнасць нейкім адэкватным чынам адказаць на гэтую ініцыятыву уладаў. Про тое, про вашу ініцыятыву правесці устаноўчы сход мы ведаем даўно, уже не один раз з вами абмяркоўвалі. Але так вось супала, што акурат сёння, я вось зараз адкрыю, я побачыў, мне даслалі інфармацыю, Валерый Цыпкала прапанаваў правесці беларускі дэмакратычны форум. Вось такая нават ёсць ужо старонка у гэтага форума, можна зайсці паглядзець, што это такое. Потым яшчэ паглядзіце, яшчэ адна платформа народных прадстаўнікоў, якая так проста і называецца «Сход». Такім чынам прапановаў, ёсць, скажем так, розных ініцыятыў, але да вас пытанне, а ці варта нам ввогуле грамадзянскай супольнасці рэагаваць на гэтую ініцыятыву ўладаў? Я б сказаў спачатку, што нам варта было б і трэба перахапіць ініцыятыву, каб улады рэагавалі на тое, што мы робім, а не нам рэагаваць на тое, што робяць вось гэты нелегітымны рэжым. Але пакуль такога не здарылася, і мы цягнемся ў хвасце падзеяў. Але калі ўлады робяць, рэжымныя ўлады, не наша ўлада, а рэжымныя ўлады робяць нейкія захады, мы павінны іх улічваць у сваіх дзеяннях. І вось гэтай нагодаю я раю скарыстацца менавіта, маючы на ўвазе сваю дарожную мапу. Што калі мы рухаемся да прамежкавай мэты дваяўладдзя, то яны праводзяць нелегітымны, неканстытуцыйны сход. Мы робім свой, але абраны, народна абраны свой сход. І вось тады, калі два сходы адначасова, гэта дэманстрацыя дваяўладдзя. І менавіта гэта патрэбна, а не проста наша рэакцыя, наш адказ на іх захады. Але глядзіце, нават калі узяць і гэтую ідэю правесці такую вот два сходы, народны і сапраўды народны, то першае, што мы бачым ужо? Две прапановы, двух сходаў. Адзін ад Цыпкалы, другі, я яшчэ, праўда, не разабраўся, ад каго гэты вот другі, хто за ім стаіць, хто яго ініцыятар. Але ўжо две ініцыятывы, ўжо цягнуць у два розныя бакі. І зноўку гэты нейкі раздрай у апазіцыі, не апазіцыі, а у грамадзянскай супольнасці. Вось бачыце, немагчыма быць адэкватным сітуацыі, знаходзячыся ў іншай краіне, не адчуваючы нерву, так бы мовіць, таго, што адбываецца ў грамадстве. А тым больш, калі людзі, якія прэтэндуюць на лідарства, а давайте не хавацца, і не хаваць гэта. Людзі, якія зараз узначальваюць вось розныя структуры, усе прэтэндуюць на лідарства пэўнае. І вось Латушка знаходзіцца ў Варшаве, і яго народнае антыкрызіснае кіраванне. Светлана Ціханаўская са сваім клубам знаходзіцца ў Вільні, Цыпкала знаходзіцца ў Рызе. Зразумела, што пры сённяшніх сродках камунікацыі няма праблемаў пагаварыць паміж Рыгаю, Варшаваю, Вільняй і Мінскам і ўзгадніць. І тут пачынаецца ўжо, як бы мовіць, чалавечы фактар. І гэты чалавечы фактар якраз і шкодзіць таму, каб ініцыятывы былі ўзгодненыя.
І, на жаль, атрымоўваецца так, што, ну, як бы пажартаваць можна, да? У дурняў думкі сходзяцца. Калі улады абвесцілі, рэжымныя ўлады абвесцілі пра гэты свой схадняк, то ну, усе пачалі думаць, а якім жа чынам мы можам адэкватна адказаць на гэта. Пачалі думаць паасобку, думаць не маючы, так скажам, тэорыі і метаду, ну і прыходзіць все роўна да сходных, ну, падобных там меркаванняў і рашэнняў. Але прыйшоўшы да гэтых меркаванняў, кожны імкнецца быць першым, быць там, не ведаю, найбольш вядомым. І таму адбываецца так, што мы даўблі ціха, без публічнасці пра неабходнасць такога сходу альтэрнатыўнага, але рашэнні вось у гэтых усіх палітычных цэнтрах прымаюцца вельмі марудна, узгадняюцца, узгадніцца не могуць, адкладаюцца там і так далей. Нарэшце ўжо прыйшоў, ну, цейтнот. Трэба рабіць, калі рабіць, то трэба зараз, ужо заўтра будзе позна. І вось адразу з'яўляецца адна платформа, другая ініцыятыва. Я тут праз месенджер там Facebook атрымоўваю нейкую звестку пра тое, што і з Вільні нейкая ініцыятыва яшчэ можа быць хуткім часам. Можа сёння, можа заўтра, можа быць фэйка, можа праўда, я не ведаю. І вось у такой сітуацыі мы вымушаны змагацца з гэтым рэжымам, пры тым, што зніжаецца энтузіазм, актыўнасць там і так далей. Або мы бярэмся за розум і кемліва ўсё робім, узгоднена, або мы так і будзем пад пятой гэтага рэжыму далей жыць. Ведаеце, гаспадар Владзімір, зараз слухаючы вас, я прыгадаў шматлікія папярэднія размовы мае з лідарамі беларускай апазіцыі, калі кожны раз напярэдадні, так бы мовіць, выбараў, заходзіла размова пра абранне адзінага кандыдата. Я іх пытаўся, ну вот што, вы не можаце наступіць на горла сваім амбіцыям і пайсці там у каманду там нейка аднаго, які на дадзены момант карыстаецца большай папулярнасцю. Ну вот, оказывается, не могли. Ну вот так і не атрымалася адзінага неяк выбраць і за ім пайсці. Зараз, атрымліваецца, маем тое ж самае. Да, я выдатна разумею Цапкалу, у яго есть свае амбіцыі. Выдатна разумею Латушку. Ён таксама зараз вот дэманструе свае амбіцыі. Ну, ёсць Светлана Ціхановская, якая нібыта кажа, што амбіцыю яе няма, але ну вот сітуацыя, калі яна лідар, ёсць офіс, які прымае рашэнне. І вот як? Ізноўку трапляем у гэтую пастку адзінага? Ну, амаль што. Ну, і сапраўды трэба ж прызнаць, што амбіцыі гэта істотная справа, і іх нікуды не адхіліць. Чалавек без амбіцый ніколі не будзе уставаць у лідарскую пазіцыю. Нават адбрэхвацца будзе, адпіхвацца ад яе, каб не толькі і блізка не набліжацца. Таму кожны, хто патрапляе ў лідарскую пазіцыю, абавязкова мае амбіцыі. А ўзгадніць амбіцыі, ну, ведаеце, зноў жа, ну, давайте не будзем крыўдзіць людзей, гэта не дрэнна і не добра і не дрэнна мець амбіцыі. Але далей пачынаецца наступная штука, што ведаеце, нічога не вартыя амбіцыі без амуніцыі, як казаў Казьма Пруткоў. Трэба мець за амбіцыямі яшчэ падставы. Вось чаму мы, абмяркоўваючы калісьці праймеріс, там, да, здзекваліся над гэтымі праймерістамі, бо іх амбіцыі былі беспадставовыя, без амуніцыі, так бы мовіць. Выйшлі людзі з амуніцыяй, пачалі рэалізоўваць свае амбіцыі, там, пайшлі ў прэзідэнты. Яны не мелі яшчэ адной вельмі істотнай рэчы, акрамя там рэсурса пэўнага, што за імі стаяў, яны не мелі тэорыі. А без тэорыі, ведаеце, узгадніць падыход і погляды немагчыма. Амбітныя людзі могуць паміж сабой дамаўляцца і ўзгадняць свае пазіцыі, калі яны грунтуюцца ці апірышча маюць на адзіным падыходзе, на адной тэорыі і так далей. А тэорія ў нас нічога не каштуе, на жаль.
Вы ж ведаеце, што мяне заўсёды абражаюць, называючы тэарэтыкам. Для мяне гэта добрае слово, а людзі, якія яго выкарыстоўваюць у дачыненні да мяне, яны думаюць, што яны мне тым самым абражаюць. Я кажу: хлопцы, дзяўчаты, дамы і гаспада, леди і джентльмены, без тэорыі усе ваши амбіцыі нічога не вартыя. І яшчэ можна дадаць, што, ведаеце, цуды на тое і цуды, што яны двойчы не паўтараюцца. Вось у нас здарыўся летам гэтым цуд, калі амбітныя людзі, якія сцякліся ў каманды Цыпкала, Бабарыкі, Ціханаўскай, раптам аб'ядналіся і працавалі над Святлану Ціханаўскую. І можна тут узгадаць вось гэты тэатральны афарызм, што світа робіць каралеву. Зрабілі каралеву са Святланы Ціханаўскай, і гэта быў цуд. Мы атрымалі цудоўнага лідара ўсіх гэтых пратэстаў, але двойчы цуды не паўтараюцца. І зараз ужо справа ідзе не пра тое, каб зноў здарыўся цуд, абралі ці пагадзіліся з тым, што лідзіруе менавіта Святлана Ціханаўская. Гэта ўжо праца. Праца ў тым ліку і над сабой, над сваімі амбіцыямі. Дарэчы, вот бачыце, пакуль мы з вами гаворым, тут мне даслалі яшчэ адну ініцыятыву, яшчэ аднаго схода, форума ці яшчэ што-небудзь. Мікалай Людско піша: за спіной сённяшніх уладаў утрымальнікаў стаяць групіроўкі башань Крамля. За рухам перамен таксама стаяць тыя ж групоўкі. Адбіцца ад такога сцэнару магчымых падзей можам толькі мы, калі згуртуемся ў гарызантальныя структуры самакіравання. Згуртуемся і арганізуем усебеларускі вальны сход з прадстаўнікоў абраных народнымі гарызантальнымі структурамі самакіравання. Як вам такая ідэя? Бачыце, ідэя у тым ж самым накірунку. Я казаў ужо, у дурняў думкі сходзяцца. Але неабгрунтаваная, яна ні на чым не базуецца, гэта ідэя. Што такое гарызантальнае, што там гарызантальнае павінна быць, самакіраванне там і так далей. Ведаеце, самакіраванне патрэбна. Гэта падмурак усёй дэмакратыі. Але ніколі самакіраванне не будзе кіраваць дзяржаваю. У нас ёсць дзяржава, і у нас ёсць мясцовыя супольнасці. Вось для мясцовых супольнасцяў патрэбна самакіраванне, за яго трэба змагацца. І у нас яшчэ будзе нагода за яго пазмагацца, бо на наступіўшым годзе будуць абвешчаныя мясцовыя выбары. А за дзяржаўную ўладу, а за дзяржаўны лад, а за пераўтварэнне дзяржавы, мясцовае самакіраванне, яны могуць быць толькі дапамагатымі ў гэтым працэсе. Таму, ведаеце, безглуздых ідэяў вельмі і вельмі шмат. І яны нават падобныя на нармальныя ідэі, але без крытыкі, без таго, каб па сродках масавай інфармацыі, у агульнанацыянальнай дыскусіі усе ідэі абмяркоўваліся, прычым абмяркоўваліся кваліфікаванымі, кампетэнтнымі людзьмі. Хай сабе яны будуць сварыцца на вачах усяго грамадства. Сварацца, але ідэя з усіх бакоў абсмоктваецца, застаецца толькі сапраўдны сэнс у гэтай ідэі, і тады яе можна распаўсюджваць у грамадстве. А калі проста ніхто нікога не слухае, ніхто ні на каго не звяртае ўвагі, все толькі выкідваюць меркаванні, ствараецца шум інфармацыйны, нічога болей. Уявім сабе, што ўсё ж такі пайшла справа, вырашылі і пачалі вылучаць дэлегатаў на гэты кангрэс, форум, сход. Это все синонімы аднаго і таго ж. Да, не суть важна, важна, што вот па ініцыятыве беларускай грамадзянскай супольнасці, лідараў ці там каго-небудзь. Як вы сабе ўяўляеце ў сённяшняй сітуацыі, якую мы маем у краіне, калі вечарам у двор свой немагчыма спакойна выйсці і не ўпэўнены, што выйдзеш з дзіцём і вернешся да хаты, а не апынешся на акрэсціна ці яшчэ, можа быць, што горш у шпіталі з чэрапна-марзгавой траўмай.
Як яго правесці? Ну, давайте пачнем з наступнага. Сапраўды, абставіны ў краіне вельмі і вельмі небяспечныя. Пагражаюць нам не злодзеі, бандыты ў дварах, а нібыта праваахоўныя структуры. Ну і тады вось мы это ведаем. Гэта, так бы мовіць, вось канстатацыя факту. І давайте спытаемся сябе. Мы гатовыя жыць так далей? Ці мы мусім штосьці на гэтаму супрацьпаставіць? А супрацьпаставіць, значыць, змагацца. І вось калі мне ўсе спасылаюцца на тое, што калі вяртаецца Ціханаўская там, ці Латушка там, і ўсе астатнія там, важныя эмігранты, то іх усіх пасадзяць. Ну, конечно, іх пасадзяць, калі мы не збіраемся іх абараняць. Калі мы не абараняем тых, каго збіваюць у дварах, ці як учора ва ўручы там 15 чалавек просто скруцілі, там згвалцілі, да? То, ведаеце, ну, давайте так сабе і скажем, што мы гатовыя далей цярпець і трываць вось гэты рэжымны гвалт. Ці мы будзем з ім змагацца. Калі змагацца, вырашаем змагацца, то там можна абмяркоўваць варыянты. А калі мы згодныя жыць і далей пад гэтым гвалтам, то ўсе варыянты будуць адмятацца, проста нават не абмяркоўваючыся. І вось чаму сам па сабе сход нічога не вырашыць без вяртання нашых палітычных лідараў. А каб яны маглі вярнуцца, мы нібыта рэвалюцыянеры, нібыта партызаны, як называюцца шмат якія чаты ў тэлеграме, да? Ну, мы чагосьці вартыя са сваімі пратэстамі? Калі мы не вартыя і не можам абараніць нашых лідараў, як мы можам абараніць амаль нікаму невядомых людзей, пакуль іх там не саб'юць і пра гэта напішуць сродкі масавай інфармацыі і так далей. Калі мы не можам абараніць лідараў, то мы не можам абараніць ніводнага простага грамадзяніна. І або мы вырашаем, будзем абараняць. І для гэтага нам лідары патрэбны, каб абараніць кожнага і каб вызваліць тых, хто сёння за кратамі. Бо калі чакаць, пакуль сам Лукашенко іх вызваліць, і тады ўжо вяртацца, ну што за глупства? Ну, вызваліў Лукашенко, гандлюючы палітвязнямі, у 11-12 годзе. Ну, апошняга Статкевіча, здаецца, там амаль у 15 годзе, я не памятаю уже дакладна дату. Ну, вызваліў. І што, пазняк вярнуўся? І што, ён не разумее, што гэтае вызваленне палітвязняў не дасць, не створыць умову вяртання Ціханаўскай, нават калі Сергея адпусцяць. Так і тут. Або мы настойваем на вяртанні, дамагаемся гэтага, змагаемся за гэта, абараняем і гарантуем ім бяспеку, або мы так і будзем жыць. Будуць людзі сядзець за кратамі, хтосьці па сутках, а хтосьці гадамі, будуць новыя палітвязні, уже там уже шьюць справы, па якіх там прысуды даюць гады, а не суткі. І это будзе узмацняцца. І калі Лукашенко адчуе сваю беспакаранасць, і нашу нездольнасць змагацца, вось гэтую вывучаную бездапаможнасць. Звярніце ўвагу, я казаў заўсёды, што тое становішча, у якім Беларусь мы назіралі летам, гэта неверагодная рэч. Неверагодная, але гэта становішча. А становішча мае пачатак і мае канец, калі-небудзь яно скончыцца. І вось, на жаль, мы зараз назіраем вяртанне вось гэтай вывучанай бездапаможнасці. У мяне вельмі злуюць вось гэтыя рэплікі, калі там на падрабязна раскладзены ў прапанову, існуе адзін адказ. Ай, калі яны вернуцца, іх адразу пасадзяць. Ну, канешне, калі мы дазваляем, калі мы дакладна ведаем, без сумненняў, што іх пасадзяць, іх абавязкова пасадзяць. Ведаеце, што, і я ўжо, здаецца, чуў, але можа я памыляюся, але скажуць, што, ну, фактычна, да чаго зараз заклікае Мацкевіч? Абараніць сваіх лідараў. Ну, да прыкладу, абараніць лідараў, каштоўнасці, і дасягнуць пастаўленых у рэвалюцыі мэтаў. Вось да чаго я заклікаю, так.
Да, вот паслухалася вас, да прыкладу, Светлана Тихановская і кажа: все, добра, я вяртаюся, рыхтуемся, даецца заклік да беларусаў, беларусы узнімаюцца, сядаюць там на машыны, на цягнікі, на аўтобусы, едуць да контрольно-пропускного пункта на мяжу, каб яе сустрэць і суправадзіць мільённай калонай да Мінску, да прыкладу. Адпаведна рэагуюць улады, сцягваюць, я не ведаю, што можа ўжо нават не гэтых вот у спартыўных касцюмах невядомых з пісталетамі, а проста вайсковыя часткі. І скажуць: вот што будзе, атрымліваецца, Мацкевіч да грамадзянскай вайны заклікае. Я заклікаю і заклікаю да мірнага вырашэння палітычнага крызісу. Палітычны крызіс вырашаецца палітычнымі мэтамі, палітычнымі сродкамі. Палітычныя сродкі заўсёды знаходзяцца у руках распараджэння палітычных лідараў. Нам патрэбны палітычныя лідары для таго, каб вырашыць гэты палітычны крызіс. Мы можам нічога не рабіць і толькі баяцца. Баяцца, што нас пасадзяць, што яны склічуць увесь склад АМАПу, арміі там і так далей, да? Глядзіце, калі нас выходзіла 300 000 на вуліцы Мінска, яны сядзелі па сваіх машынах, сядзелі, стаялі за калючым дротам і не высоўваліся. Яны пачалі зверстваваць, пачалі там гвалціць усё, да? Калі стала нас меней. І зараз яны вось ловяць па дварах людзей і так далей, калі няма каму абараніць адзін аднаго. Калі нас шмат, яны нічога не будуць рабіць. Нават калі іх выстраецца там 1 000 000 супраць нашага 500 000, і то яны не змогуць нічога зрабіць. Сіла на сілу. Але нашая сіла мірная, нашая сіла без гвалту. І толькі вось стоячы разам, як там вучылі нават там анархісты, нехта, вучылі абараняцца ў малых там вулічных акцыях, да? Рабіць сцэпку там і так далей. Вось без гэтага не бывае абароны. Не бывае. Нам трэба зразумець, што справа ўся толькі ў тым, што мы вырашаем. Працягваць змаганне ці ганяць па дварах ва ўсю моц і гарбатку піць. Вы звярнуліся да Тихановскай, Латушкі, Багрыцова і іншых там лідараў і іх офісаў, штабоў. Ну, в прынцыпе, зусім у тым, пра што мы зараз і гаварылі. Да. Але праз дзень вы вымушаныя былі ў сябе на старонцы ў Фейсбуку напісаць даволі эмацыйны такі допіс, азаглавіўшы яго апалітычнай культуры. Такі даволі жорсткі. Я так разумею, вас вымусіла гэта напісаць тое, што ніякага адказу, зваротнай сувязі, як кажуць, на свой зварот да іх вы не атрымалі. Не, ну ведаеце, якая штука. Я раблю ход, чакаю адказу. Калі я не дачакаўся адказу, я раблю наступны ход і так далей. І вы сапраўды маеце рацыю. Я напісаў зварот, да ўсіх іх звярнуўся. Прычым з часткай з іх, з большай часткай іх, я размаўляў да гэтага, да таго, як публічна гэта абвесціць. Я, можа быць, нецярпелівы. Я дзень не атрымоўваў зваротнай сувязі. На наступны дзень я не мог адысці ад кампутера і тэлефонаў, бо з усімі паразмаўляў. З усімі, нават тых, каго не ўзгадваў. Іншыя людзі ёсць, якія там таксама за мяжой і тут, і так далей. Я проста не мог аторвацца ад эфіру онлайнаваў, бо гэтая зваротная сувязь папёрла, што называецца. Да? Я ад усіх атрымаў зваротную сувязь. Ну, амаль ад усіх. Я не маю непасрэднага контакта са Светланай Тихановскай. Да? І не хачу нават яго усталёўваць, хай сабе там у іх прэс-секретарі і так далей. Это вельмі важная асоба, да? Там, каб з усімі размаўляць. Я таксама не лічу себе апошнім чалавекам, але думаю, што не абавязкова з ёю размаўляць, калі я магу паразмаўляць там з Вечоркай, з Дабравольскім, там з кім заўгодна, яны павінны ёй перадаць. Хоць это не заўсёды адбываецца, яны не заўсёды выконваюць добра свае функцыі. Але я атрымаў гэту на наступны дзень. І думаю, што не ў апошнюю чаргу я атрымаў гэтую зваротную сувязь менавіта дзякуючы гэтаму эмацыйнаму выплеску.
бо яно было патрабаванне. Ну што ж вы робіце, хлопцы, што такое? Калі я пишу, я сур'ёзны чалавек, калі я вам пишу, говорю асабіста, вы не адказваеце, я вам пишу публічна, вы не адказваеце, да, то я на вас начинаю наезжать. Я заўсёды так раблю. Ну і дамагаюся сваёй мэты. Ну, зваротную сувязь вы атрымалі, але што было ў гэтай зваротнай сувязі? Ну, па-першае, ну, давайте так, паколькі я-то патрабаваў публічнага адказу, да? Вось разглядайце гэтыя сённяшнія абвесткі пра платформы, да, як публічны адказ на той мой зварот. І ёсць асабістая гэтая зваротная сувязь. Я хацеў бы, конечно, каб яны вам расказалі пра гэта публічна, да, у чым я маю рацыю, у чым я памыляюся там і так далей. Але тут істотна тое, што яны мне все ж таки адказалі. Ну і частку з гэтых адказаў я вам все ж таки скажу, да. Яны скардзіліся адзін на аднаго. Што вось я хацеў, кажа адзін, але іншыя не пагаджаюцца, а трэба рабіць разам. Зразумела, трэба рабіць разам, іншыя не пагаджаюцца, і вось адзін на аднаго скардзяцца, да? Гэта адна з такіх рэчаў. З другога боку, яны мне ўсе, амаль усе, за невялікім выключэннем, зусім невялікім выключэннем, яны кажуць, ну да, ты маеш рацыю. Все правильно кажаш там і так далей. Але ты зразумей, што ну, амбіцыі, там адсутнасць ресурсаў, там то замінае і так далей. І я нават разумею, што шмат перашкодаў у кожнага з іх для рэалізацыі нават той пры згодзе з маёй прапановаю. Ну, ведаеце, все ж таки я тэарэтык, да? Я філосаф, я тэарэтык. І моя справа, між іншым, не так шмат у Беларусі людзей, якія гэтую справу выконваюць. Да? Моя справа раней за іншых бачыць тое, што іншыя не бачаць, абвяшчаць пра гэта. Да? Ну і ўсё гэта выносіць у публічную дыскусію. І вось калі я пісаў пра культуру, я ж пісаў не з наездам на іх, да? Я пісаў пра малую, нізкую палітычную культуру. Ведаеце, она сапраўды ў нас вельмі нізкая. Бо все гэтыя прынцыповыя пытанні павінны абмяркоўвацца публічна, галосна. А ў нас пра што вядзецца галосная размова? У нас шмат жалобы. Так, мы спачуваем ахвярам рэжыму. Пра кожнага трэба пісаць і так далей, і так далей. Да? Але ну, больш істотна абмяркоўваць менавіта перспектыўныя прапановы заранёў, а не выкідваць іх, вось як гэтыя сённяшнія прапановы, калі ўжо ну, часу зусім няма. Яны ж не абмеркаваныя ўсе. Не абмеркаваныя нармалёва, і таму яны не нармалёва зробленыя. Я зараз не хочу крытыкаваць ні вось гэтую платформу схода, ні прапанову Цыпкала, там, ні вось раней там Лішчэня высоўваў сваю прапанову. Там, з аналагічным выступам я бачыў на Ютубе відэо Лібецкі там, і так далей. Да? Кожны гаворыць сваё, не абмеркаваўшы гэта, не атрымаўшы крытыку ад іншых. А таму і узгадніць это немагчыма. Таму і ўсе гэтыя прапановы, ну, скажем, не да конца, недаробленыя. І ўсё за адсутнасці вось гэтай палітычнай культуры. Я не хочу наезжаць, скардзіцца на гэтых людзей. Яны, можа быць, ніхто з іх асабіста і не вінаваты ні ў чым. Культура. А культура – гэта не тое, што залежыць там ад нас. Можна сказаць пра выхаванасць чалавека, да? Пра культурнасць асобы. Да? А культура – это тое, што не належыць нікому з нас. Яна або існуе, і мы робім гульню на павышэнне, каб яна павышалася. Або так і будзем. Да? З задняга кішэню там, сваіх штаноў даставаць нейкія планы, а вось наце вам, да? Не, ўсё, што мы робім у публічнай палітыцы, павінна за шмат часу, там, месяцы, абмяркоўвацца таксама публічна, каб кожны мог выказацца. Хто мае
што сказаць на гэты конт. І толькі пасля гэтага робіцца гэта ініцыятывы. А сёння як чорт з каробкі дастаецца. Вось вам ультыматум, а вось вам сход. Не абмеркаваўшы нічога. Потым мне рабочыя са Стачкома указалі. Каб Светлана з намі абмеркавала гэта. З ранёў. То было б па-іншаму ўсё. І калі б гэта было прызначана вось не праз тыдзень там гэты ультыматум, а мы маглі б там месяц хоць бы падрыхтавацца. Так і на падрыхтоўку вось гэтай альтэрнатывы сходу, так, па маім прыкідкам, гэта патрэбна было б месяца 2, дакладна. Месяца 2. Але Лукашенко абвесціў гэта не за 2 месяцы, а пазней. Таму гэта трэба было прадбачыць. А прадбачыць гэта можна толькі маючы тэорыю ці дарожную мапу. І без гэтага ўсяго нашыя лідары, так званыя палітыкі і так далей ломяцца туды, дзе, скажем так, яны не вельмі кампетэнтныя. Карачун піша, калі мы не здолелі, дарэчы, вот на эту тэму, калі мы не здолелі нават забастоўку арганізаваць, пра якую абарону Ціханаўскай можна казаць такім узроўнем салідарнасці. Вот меркаванне нашага гледача, але пра іншае на заканчэнне хацелася б глядзіце, ўсё ж такі на сёння маем, вот як вы кажаце, прапанову Цэпкалы, прапанову схода, хто там за ёй стаіць, можа быць Латушка, можа каардынацыйная рада з Багрыцовым, можа яшчэ хто. Маем прапанову ідэю ад Ляшчэні, я яе таксама чытаў, Лябедзькі не бачыў, але я ведаю, што і тут нешта нашыя апазіцыйныя сілы нешта там спрабуюць зрабіць, вядуць нейкія там перамовы. Мне пра гэта казалі, не будзем зараз удакладняцца. Розных спроб, варыянтаў, ініцыятыў шмат. Кожны па выніку нешта паспрабуе зрабіць, нейкае нешта там вялічкае, невялічкае атрымаецца, не атрымаецца, нешта будзе. Хутчэй за ўсё, не вельмі, так бы мовіць, уразлівае атрымаецца па выніку у кожнага з ініцыятараў, калі ўвогуле нешта атрымаецца. Што можна зрабіць у этой сітуацыі? Ведаеце, вось я ехаў сюды і думаў, а з якой нагоды Зміцер мяне запрашае ў свае эфіры. І чым падобныя ўсе гэтыя запрашэнні, калі запрашаюцца. Я прыйшоў да пэўнай высновы, і это адна частка. Другая частка, ведаеце, я таксама маю свае амбіцыі, і нават лічу, што і прызнаюць мяне не апошнім чалавекам у гэтай краіне. Але мяне вельмі нервуе і злуе, калі для мяне звяртаюцца, скажам, з прапановай нешта ацэніць ці падказаць за дзень, за гадзіну да таго, як плануюць гэта зрабіць. Я прэтэндую, я маю амбіцыі на тое, што я распрацоўваю аналітыку, схему, стратэгію і так далей. Таму абмяркоўваць гатовы пэўныя прапановы за той час, які патрэбен для падрыхтоўкі гэтых рашэнняў. І думаю, што у краіне не шмат цэнтраў, каманд, як мая каманда, якая здольная рыхтаваць нават страйкі, калі там Карачун пра гэта гаворыць. Усё ж залежыць ад якасці падрыхтоўкі. І менавіта для гэтага мы рыхтаваліся, вучыліся, у летучым універсітэце курсы там нашыя праводзіліся таксама для гэтага, каб не з бухты-барахты, не зненацку прымаць рашэнні, а менавіта падрыхтаваныя, прадуманыя, прайшоўшы ўсю крытыку і выпрабаванне. І толькі пасля гэтага штосьці робіцца. 7 раз адмер і толькі 1 раз адрэж. А калі там гарячыя беларускія хлопцы хочуць адразу, не падумаўшы, не памерыўшы, абы рэзаць, абы рабіць, вось так і атрымоўваецца, што ўсе нашы ініцыятывы, яны вось не да конца. І калі там зноў папярэдні каментатар вам піша, што самакіраванне, там эти самыя гарызантальныя структуры і так далей, як вы складзеце з самых розных гарызантальных структураў, рашэнняў там і так далей, агульнае рашэнне. Так не бывае. Не бывае.
І асабліва у вось такія часы, ну, крытычныя часы, да? Гульні, рэвалюцыі, там, вайны, палітычнага крызісу і так далей, патрэбны вось усе гэтыя рэчы. Папярэдняя, кемлівая распрацоўка рашэння, але ўжо калі рашэнне распрацаванае, прадуманае, прымаецца, на яго трэба адгукацца, ну, выкананнем, выконваць. А так проста заклікаць. Ну, заклікаў я, заклікаў Латушка, заклікаў Цыпкала. Ну і што? Хтосьці там 3 чалавекі паслухаюцца мяне, 5 чалавек паслухаецца Цыпкала, ну і 8 Латушка. Вось і ўсё. А там патрэбна, каб нас выйшаў мільён сапраўды. Ну і давайте вось дамагацца, давайте на гэта накіроўваць свае намаганні. І журналісты, і там палітыкі, і лідары дваровых раённых суполак на дасягненне агульнай мэты. Агульную мэту трэба пазначыць, паставіць і прапрацоўваць шлях да яе, а не проста. Мэты самі па сабе не выконваюцца. Такім чынам, планаванне, арганізацыйная праца і, у прынцыпе, праца ўсіх на адну мэту адной камандай. Вось што трэба і вось чаго, на жаль... Ну, і трэба ноу-хау, трэба ведаць як. Вось я прэтэндую, мае амбіцыі, пра тое, што я ведаю як. Але я не кажу, што я магу. Без Багрыцова, без Латушка, без Ціханаўскай. Мае веды мала што вартыя. Яны штосьці могуць, апынуўшыся на сваіх пазіцыях, а я ведаю як. Ну што ж, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі ўсё гэта нарэшце складзецца ў адзін пазл і нешта станоўчае атрымаецца. Дзякуй вялікі. Владзімір Мацкевіч, Зміцер Лукашук у супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Дзякуй вам.